На речці туман колихається, над речкою хатка і сад. У осінь, як сад осипається, золотить воду листопад. Там повної любості дивнае, живе давніх дзён пачуццё. І ў хатцы у той незабыўнае мінула маленства маё. Хатка панад рэчкаю, можа, цябе ўжо няма, але ўсюды і вечна я буду цябе ўспамінаць. Як агнішча полымя будзеш у сэрцы гарэць. Хатка над рэчкай вясёлаю, цёплай пяшчотаю грэць.